Цябе мілаваць, а ў небе вечне з тобой круляваць. Strona 10. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Bóg jest światłością i nie ma w nim żadnej ciemności. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Jeśli chodzimy w światłości, wtedy mamy łączność między sobą. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Krew Jezusa, Jego Syna, oczyszcza nas wszelkiego grzechu. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Jeżeli mówimy, że grzechu, to samych siebie oszukujemy. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Jeżeli wyznajemy nasze grzechy, Bóg oczyści nas z wszelkiej nieprawości. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. I z Duchem Twoim. Мае дарагія, перажываем чацвёртую нядзелю Адвэнту. Бачым, што час хутка ляціць, і неўзабаве надыйдуць урачыстасці Божага Нараджэння, якіх мы вельмі чакаем, да якіх прагнем падрыхтавацца, якія прагнем перажываць з глыбокаю вераю, адчыніўшы нашае сэрцы для Бога, каб Ён увайшоў у нашае жыццё, у нашу штодзённасць, каб быў Богам з намі. Святая Імша, у якой мы сёння ўдзельнічаем, будзе ахвяравана ў інтэнцыі ўсіх парафіян. На пачатку, успамінаючы свой уласны хрост, прымем пакрапенне свянцонай вадой, будзем прасіць Бога, каб дапамагаў нам быць вернымі Духу Святому. Wszechmogący wieczny Boże, Ty chcesz, aby przez wodę, która podtrzymuje życie i służy do oczyszczenia, także nasze dusze zostały oczyszczone i otrzymały w zadatek życia wiecznego. Prosimy Cię, pobłogosław tę wodę, którą będziemy pokropieni w dniu Twoim, Panie. Odnów nas, źródło swojej łaski, broń od wszelkiego zła nasze dusze i ciała, abyśmy mogli zbliżyć się do Ciebie z czystym sercem, otrzymać Twoje zbawienie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Pokrop mnie, Panie, wyzopem, A stanę się czystym, obmyj mnie, a nad śnieg wybielieje. Zmiłuj się nade mną, Boże, w miłosierdziu swoim. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pokrop mnie, Panie, wyzopem, a stanę się czystym. Obmyj mnie, a na śnieg wybieleje. Niech Bóg Wszechmogący oczyści nas z grzechów i sprawi, abyśmy przez odprawienie tej eucharystycznej ofiary stali się godnymi udziału w uczcie niebieskiej. Amen. Módlimy się. Wszechmogący Boże, przez zwiastowanie anielskie poznaliśmy wcielenie Chrystusa, Twojego Syna. Prosimy Cię, wlej w nasze serca swoją laskę, abyśmy przez Jego mękę i krzyż zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Чытанне кнігі прарока Ісаі. У тыя дні Пан прамовіў да Ахаза такімі словамі: «Прасі Пана, Бога твайго, каб даў табе знак ці глыбока ў адхлані, ці высока ў гары». Але Ахаз адказаў: «Не буду прасіць і не буду выпрабаваць Пана». Тады сказаў Ісая: «Паслухайце ж, дом Давідаў, ці мала вам, што дакучаецца людзям? Дык вы яшчэ дзякуеце майму Богу. Таму Пан сам дасць вам знак. Вось дзева зачне і народзіць сына, і дасць яму імя Эмануэль». Гэта Слова Божае. Będą dzięki. Panie, Tyś jest królem chwały. Przybądź, o Panie, Tyś jest królem chwały. Do Pana należy ziemia i wszystko, co ją napełnia, świat cały i jego mieszkańcy, albowiem On go na morzach osadził i utwierdził ponad rzekami. Przybądź, o Panie, Tyś jest królem chwały. Kto wstąpi na górę Pana, kto stanie w Jego świętym miejscu? Człowiek rąk nieskalanych i czystego serca, którego dusza nie lgnęła do marności. Przybądź, o Panie, Tyś jest królem chwały. On otrzyma błogosławieństwo od Pana i zapłatę od Boga swego Zbawcy. Oto pokolenie tych, którzy Go szukają, którzy szukają oblicza Boga Jakuba. Przybądź, o Panie, Tyś jest królem chwały. Чытанне паслання святога апостала Паўла да рымлянаў. Павел, слуга Езуса Хрыста, пакліканы апостал, выбраны дзеля дабравесця Божага, якое Бог перад гэтым абяцаў праз прарокаў сваіх у святых Пісаннях, праз Сына Яго, які целам паходзіў з роду Давіда, і які адкрыўся як Сын Божы ў моцы, паводле Духа святасці, праз уваскрасенне з мёртвых, праз Езуса Хрыста, Пана нашага, праз якога мы атрымалі ласку і апостальства, каб у імя Ягонае зрабіць паслухмянымі веры ўсе народы, сярод якіх і вы, пакліканыя Езусам Хрыстом. Усім, хто знаходзіцца ў Рыме, умілаваным Богам, пакліканым святым, ласка вам і спакой ад Бога, Айца нашага і Пана Езуса Хрыста. Гэта Слова Божае. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emanuel. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Pan z wami. I z duchem Twoim. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Chwała Tobie, Panie. Такім было нараджэнне Езуса Хрыста. Пасля заручынаў маці ягонай Марыі з Юзафам, перш чым пачалі жыць разам, яна зачала ад Духа Святога. Юзаф жа муж яе, будучы справядлівым і не хочучы зняславіць яе, хацеў патаемна адпусціць яе. Калі ён надумаў гэта, вось анёл Пана З'явіўся яму ў сне і сказаў: «Юзефе, сыне Давіда, не бойся прыняць Марыю, жонку тваю, бо тое, што нарадзілася ў ёй, ёсць ад Духа Святога. Яна ж народзіць сына, і дасі яму імя Езус, бо ён збавіць народ свой ад ягоных грахоў». А ўсё гэта сталася, каб збылося сказанае Панам праз прарока, які кажа: «Вось дзева зачне і народзіць сына, і дадуць яму імя Эмануэль, што азначае «з намі Бог». Абудзіўшыся ад сну, Юзаф зрабіў, як загадаў яму анёл Пана, і прыняў жонку сваю. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Дарагія браты і сёстры, мы з вамі на парозе Божага Нараджэння. І ўсяго некалькі дзён засталося, і сённяшняе Божае Слова быццам падводзіць нас да самага краю гэтай вялікай таямніцы і шэпча нам: глядзіце, як гэта было, як Бог стрымаў сваё слово. У самым пачатку, вельмі даўно, быў цар па імені Ахаз. Яму было страшна, вакол ворагі. І Бог праз прарока Ісаю сказаў яму: «Прасі знаку, якога хочаш. Я дам табе знак, што я з табой». Але цар не паверыў, адмовіўся. І ўсё роўна Бог даў абяцанне: сама дзева зачне і народзіць сына, і назавуць яго Эмануіл, што значыць «з намі Бог». Слова было сказана, яно павісла ў гісторыі, як насенне, кінутае ў зямлю, і стала чакаць сваёй гадзіны. Прайшлі сотні гадоў, і вось мы чуем у Евангелі, як гэта насенне прарасло. Перад намі просты чалавек, цясляр Юзаф, заручаны з Марыяй. І яго свет разбураецца. Ён даведаецца, што яго нявеста чакае дзіця. Ён праведны, добры чалавек. Але ён не хоча яе ганьбіць. Але і жыць з ёй не можа. І якая мука, і якая цемра ў яго душы ў гэты момант. І тут Бог калісьці гаварыў з царом, звяртаецца да простага працоўнага чалавека, не ў громе і маланках, а ціха, во сне, праз анёла. І кажа яму: «Юзаф, не бойся, тое, што ў ёй, ёсць ад Духа Святога. Яна народзіць сына, і ты назавеш яго Езус, таму што ён выратуе людзей ад грахоў». І анёл нагадвае яму тое самае старое прароцтва. Усё гэта адбылося, каб споўнілася сказанае: «Вось дзева ва ўлоні прыме, і назавуць яго Эмануіл». І вось тут, у гэты момант, вырашаецца ўсё. Ад адказу Юзафа залежыць вельмі многае. Бог мог бы ўсё зрабіць сам, без чалавека. Але ён заўсёды шукае нас, нашага сэрца і нашай згоды. І Юзаф прачынаецца. Ён не бачыць знакаў, у яго няма поўнай яснасці, але ён давярае. Ён верыць гэтаму голасу во сне. Ён проста бярэ і робіць тое, што яму сказана. Ён прымае Марыю ў свой дом, становіцца абаронцам гэтай таямніцы і бацькам. для яе сына. Яго ціхае «так» адкрыла дзверы ў наш свет для самога Бога. І цяпер мы разумеем, хто ж гэтае немаўля, якое хутка народзіцца. Гэта не проста дзіця. Гэта той самы Эмануіл, абяцаны яшчэ прароку Ісаі. З намі Бог. Абяцанне стала целам. Імя Езус азначае «Бог ратуе». І апостал Павел у сваім пасланні, якое мы чулі, як бы ставіць кропку. Так, кажа Павел, гэта ён. Той, пра каго пісалі прарокі, сапраўдны сын Давіда і сапраўдны Божы сын. Ён нашае выратаванне. Дык што ж гэта значыць для нас з вамі сёння, тут? Тое, што Бог верны. Ён даў слова і выканаў яго. Але выконвае ён гэта слова не як чараўнік, а запрашаючы людзей, такіх жа, як мы, як Марыю, як Юзафа. Ён шукае і наш давер. Можа, ў нашым жыцці цяпер таксама ёсць нейкая цемра, незразумелая сітуацыя, боль, разгубленасць, як у Юзафа. Бог і да нас кажа: «Не бойся, даверся мне, я з табой. Я Эмануіл». Ён чакае ад нас не подзвігаў, а менавіта ад такога простага чалавечага даверу. Каб сказаць: «Пане, я не ўсё разумею, але я веру, што ты тут. І я гатовы рабіць тое, што ты мне скажаш». Нараджэнне Хрыста — гэта не проста прыгожая казка пра яслі і вестуноў. Гэта факт. Бог стаў адным з нас. Ён увайшоў у нашу чалавечую гісторыю. І цяпер ён заўсёды тут. Ён з намі. Калі мы молімся, Ён з намі ў сваім слове. Ён з намі асабліва тут, у Эўхарыстыі, калі мы прымаем Яго ў сваё сэрца. Як калісьці Юзаф прыняў Яго ў свой дом. Дык давайце ж у гэтыя апошнія дні Адвенту павучымся ў святога Юзафа ціхага даверу. Прыгатуем у цішыні свайго сэрца места для таго, хто хоча нарадзіцца не толькі тады, у Віфлееме, але і цяпер, у нашым жыцці. Каб мы маглі з поўнай упэўненасцю, як і апосталы, радавацца і казаць кожнаму дню: «З намі Бог, сапраўды з намі Бог». Амен. Panie Boże, zapłać. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi, dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawę Ducha. Ducha Świętego, przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Праз заступніцтва Найсвяцейшай Дзевы Марыі, Маці нашага Збаўцы, узнясём да Айца Нябеснага пакорныя просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб ён плённа абвяшчаў усяму свету Божае збаўленне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсе народы, каб яны маглі цешыцца сапраўдным супакоем і жыць у згодзе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за маці, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, каб яны з удзячнасцю прынялі гэты Божы дар. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых памерлых, родных, знаёмых, дабрадзеяў, каб разам з усімі святымі яны маглі праслаўляць Бога за дар вечнага жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб Бог адарыў нас сваёй ласкай і спакоем. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, мы давяраем Тваёй айцоўскай дабрыні і таму просім, пачуй нашыя малітвы і акажы нам сваю міласэрнасць. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Przyjdź, Panie Jezu, świat na Ciebie czeka. Twoje królestwo jeszcze nie spełnione. Przyjdź, bądź ważny. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich, cześć chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, niech Twój Duch, który swoją mocą przeniknął Najświętszą Dziewicę Maryję, uświęci dary złożone na Twoim ołtarzu przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. I z duchem Twoim. U serca. Wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Jego przepowiadali wszyscy prorocy, Dziewica Matka oczekiwała z wielką miłością. Jan Chrzciciel zwiastował Jego przyjście i ogłosił Jego obecność wśród ludu. On pozwala nam z radością przygotować się na święte Jego narodzenie, aby gdy przyjdzie, znalazł nas czuwających na modlitwie i pełnych wdzięczności. Dlatego z aniołami i archaniołami i wszystkimi chórami niebios głosimy Twoją chwałę razem z nimi, wolając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś Boże i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Dlatego stajemy przed Tobą zjednoczeni z całym Kościołem, uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostolów Ducha Świętego. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie. Wspominając, Boże, zbawczą mękę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i wniebowstąpienie oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modlów tę żywą i świętą ofiarę. Wyjrzyj, prosimy, na dar Twojego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy posileni ciałem i krwią Twojego Syna i napełnieni Duchem Świętym stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie. Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą Bogorodzicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i męczennikami, ze świętym Michałem Archaniołem, świętym Antonim i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie. Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze i miłości Twój Kościół pielgrzymujący na ziemi, a więc Twojego sługę, naszego papieża Leona, naszego biskupa Włodzimierza, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą. W miłosierdziu swojemu, dobry Ojcze, zjednocz ze sobą wszystkie swoje dzieci, rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swojego królestwa naszych zmarłych braci i siostry oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwałą. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzasz świat wszelkimi dobrami. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Bóg nas tak umiłował, że zesłał nam swojego Syna jako Zbawiciela. Dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziem, byśmy zawsze wolni od grzechu, bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój nam wszystkim. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiony. Nie zostawię Cię samego przy ołtarzu klęknę, Twoją świętą obecnością moje serce wypełnię. Jezu, Jezu, w małej hostii ukryty. Jezu, Jezu, jesteś moim życiem. Jezu, Jezu, w małej hostii ukryty. Jezu, Jezu, jesteś moim życiem. Nie zostawię Cię samego, będę trwać w wielkiej ciszy, aby każde Twoje słowo w moim sercu usłyszeć. Jezu, Jezu, w малej hostii ukryty. Jezu, Jezu, jesteś moim życiem. Jezu, Jezu, w малej hostii ukryty. Jezu, Jezu, jesteś moim życiem. Dzięki, o Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący nasz Królu w niebie, za to, że dałeś nam wiarę. Dzięki, o Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący nasz Królu w niebie, za to, że dałeś nam miłość. Dzięki, o Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący nasz Królu w niebie, za to, że dałeś nam siebie. Dzięki, o Panie, składamy dzięki. Śpiewamy z radością. Dzięki, o Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący nasz Królu w niebie. Pan blisko jest, oczekuj Go. Pan blisko jest, w serca moc. Pan blisko jest, oczekuj Go. Pan blisko jest, w nim serca moc. Pan blisko jest, oczekuj Go. Pan blisko jest, w nim serca moc. Módlmy się. Wszechmogący Boże, w Najświętszym Sakramencie przyjęliśmy zadatek wiecznego zbawienia. Spraw niech nasza gorliwość wzrasta w miarę zbliżania się święta, abyśmy godnie obchodzili tajemnicę narodzenia Twojego Syna, który żyje i króluje na wieki wieków. Паслухаем парафіяльныя аб'явы. Мае дарагія, апошнія дні Адвенту. У аўторак будзе апошняя раратняя святая імша, на якую сардэчна запрашаем на гадзіну 7. У сераду вігілія Божага Нараджэння. У гэты дзень святая імша у нашым касцеле будзе а гадзіне 9 раніцай. Традыцыйна заахвочваем таксама ў гэты дзень захаваць пост ад мясных страваў, ну, бо дзіўна было б, каб мы, праўда, селі да вігілійнага столу с утра мясца паеўшы, праўда? Таму ўсё ж такі пастараемся ў гэты дзень традыцыйна захаваць пост, не спажываць мясных страваў. Таксама, мае дарагія, вігілійная вячэра, якую будзем спажываць у нашых дамах з роднымі, блізкімі, павінна мець рэлігійны характар. Няхай падчас гэтай вячэры знойдзецца час на малітву, на спевы калядных песень. Ну, са спевамі зазвычай цяжэй, праўда, як у каго голас, але пастарайцеся. Сярод сваіх можна так, як атрымаецца, і гэта, напэўна, будзе добра і прыгожа. Таму калядныя песні. Ну і, мае дарагія, было б якімсьці непаразуменнем, хіба каб на вігілійным стале быў алкаголь. Не павінна. Я ведаю, што ёсць праблемы, некаторыя хазяйкі кажуць: «А мужик да столу не сядае». То, мужыкі, сядайце да столу, бо гэта рэлігійная вячэра, таму няхай там не будзе алкаголю. Святая імша пастэрка у нашай парафіі будзе цэлебравацца ў касцёле а гадзіне 22, у 10. У чацверг, 25 снежня, урачыстасць Нараджэння Пана. Святыя імшы ў нашым касцёле будуць а гадзіне 8, 10, 12, і вечарам будзе толькі адна святая імша а гадзіне. 18. Звярніце ўвагу, каб хтосьці там традыцыйна не прыйшоў і потым не было расчаравання. Вось вечарам толькі а гадзіне 18. У гэты дзень таксама на 11:30 перад святой імшой на 12 дзеці і моладзь нашай парафіі запрашаюць усіх на каляднае прадстаўленне «Дорога к Рождеству». Калі ласка, хто можа, запрашаем, можа, нават калі хтосьці запланаваў сабе іншую святую імшу, то пастарайцеся, прыйдзіце, пабудзьце, паглядзіце, бо яны рыхтаваліся, рэпеціравалі, для іх важна. Ну, каб троху і гледачоў, праўда, было. Таму сардэчна запрашаем яшчэ раз ад імя дзяцей і моладзі на 11:30 у дзень Божага нараджэння 25 снежня. Мои дарагія, праз 8 дзён будзе трываць актава Божага нараджэння традыцыйна. Гэта, як павучае нас касцёл, такія 8 дзён, як аднаго дня свята, таму, калі ёсць магчымасць, стараемся скарыстацца святых імшаў гэты час і максімальна святкаваць. Ну, праўда, на работу трэба ісці, але што ж зробіш, праўда. Вось. Пятніца. Другі дзень Божага нараджэння, 26 снежня. У гэты дзень адзначаем свята святога Стэфана, дыякана першамучаніка. Згодна з традыцыяй касцёла, благаслаўлення аўса пасля кожнай святой імшы. А імшы ў нашым касцеле 26 будуць а гадзіне 8, 10 і 18. Мои дарагія, на гэты дзень біскуп Уладзімір удзяліў дыспенсацыю ад устрымання ад мясных страваў. Гэта значыць, 26 мяса есці можна, за што біскупу вялікі дзякуй. У суботу 27 снежня свята святога Яна апостала і евангеліста. Традыцыйна ў гэты дзень благаслаўляецца віно пасля кожнай святой імшы. Мои дарагія, звяртаю увагу, што прыносім віно сапраўднае, а не пладова-ягадныя напоі. Пладова-ягадныя напоі не благаслаўляюцца. У наступную нядзелю свята святой сям'і. Традыцыйна гэта дзень малітвы за нашыя сем'і, заахвочваем памаліцца, таму што сям'я гэта, ну, фундамент кожнага грамадства, сям'я гэта где на свет прыходзіць новае жыццё, где маленькі чалавек першы раз чуе пра Бога, пра веру, такі дамовы касцёл, где пачынае узрастаць і фарміравацца як хрысціянін, таму вельмі важна маліцца за нашыя сем'і, каб яны былі сапраўднымі хрысціянскімі сем'ямі, сем'ямі, где нараджаецца вера. Таксама гэта свята патранальная нашых сясцёр місіянерак святой сям'і, якіх мы таксама прагнем атуліць нашаю малітваю ў гэты дзень, і святая імша гадзіне 17 вечарам будзе цэлебравацца за нашых сясцёр місіянерак, таму хто хацеў бы паўдзельнічаць, сардэчна запрашаем. У наступную нядзелю таксама будзе святая імша у Гародніках а гадзіне 14. У наш касцёл скауты прывезлі бэтлеемскі агонь з грота нараджэння Езуса Хрыста ў Бэтлееме. Тут побач ёсць свечачка, гарыць. Можна ўзяць гэты агеньчык, прынесці яго дадому, запаліўшы знічы, каб гэтае святло, святло супакою асвятляла цемру нашага жыцця, нашых сэрцаў, каб таксама было гэтай сімвалічнай лучнасцю з тым месцам, где Езус Хрыстус нарадзіўся. У парафіяльным кіоску можна набыць аплаткі, календары, свечкі на вігілійны стол, а таксама новы нумар газеты «Слова жыцця». Словы падзякі за ахвяраванні, якія складаеце на патрэбы нашай парафіі і нашага касцёла, няхай добры Бог аддзячыць дабрыню вашага сэрца. Хацеў бы таксама яшчэ прадставіць ксяндза д'якана, ксёндз д'якан Алексей, які з'яўляецца студэнтам вышэйшай духоўнай семінарыі, яшчэ вучыцца, яшчэ не закончыў, але не так даўно атрымаў. Дыяканскае пасведчанне, такі дыякан у сваіх пачатках яшчэ, робіць першыя крокі, і кіраўніцтва вышэйшай духоўнай семінарыі скіравала іх на практыкі. Будзе ў нас прабываць да 15, амаль месяц. Вось будзе разам з намі маліцца, таму, мае дарагія, ахініце яго таксама сваёй малітваю, каб ён цешыўся, што папаў у Ашмяны. Вось, і каб таксама яго крокі, першыя крокі гэтай такой пастырскага служэння, можа, такога досведу, каб яны таксама былі такімі крокамі, которые яго пераканаюць, што той шлях служэння Богу і людзям, які ён выбраў, это правільны шлях, і некалі будзе таксама як святар служыць. На мінулым тыдні адышлі да Пана нашыя парафіяне. Станіслаў Забароўскі, 75 гадоў, Данута Лукашевич, 79 гадоў, Валянцін Кірдзік, 55 гадоў. Вечны odpoczynek racz im dać, Panie. Ста niech im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Даверым новы распачаты тыдзень усю нашу парафію Маці Божай Częstochowskiej. Pod Twoją obroną. Uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Столькі было б аб'яваў, жадаю ўсім добрага адпачынку сёння, плённага тыдня працы і таксама добрага святкавання урачыстасцяў Божага нараджэння. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Niebiosa.